Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў сераду 23 жніўня будуць вызначаць актыўныя атмасферныя франты. Увага, па ўсходзе і паўночным усходзе краіны чакаюцца моцныя дажджы. І гэта аранжавы ўзровень небяспекі. У Брэсце ўначы без ападкаў +10, удзень +20, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. У Гродні ўначы без істотных ападкаў +9, удзень кароткачасовы дождж, магчыма навальніца +19. У Віцебску дождж, раніцай удзень дождж моцны. Начная тэмпература паветра +11, удзень 18 вышэй за 0. У Магілёве дождж, часам дождж моцны. Уначы 10 цяпла, удзень +16. У Гомелі прагназуецца дождж, часам дождж моцны. Уначы +12, удзень 17 цяпла. У Мінску раніцай удзень пройдзе дождж. Начная тэмпература паветра +11, дзённая +17 градусаў. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў чацвер +17 працяглы моцны дождж, магчымы і навальніцы. У пятніцу +21 без істотных ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве +25, у Вільнюсе 19 з плюсам, у Киеве +18, у Варшаве 20 цяпла. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы +27, Берліне +21, у Вене 22 цяпла, у Рыме +30 градусаў.